24 лютага 2022 года жыццё украінцаў беззваротна змянілася. Паўнамаштабная вайна, з якой сутыкнулася краіна, канчаткова скінула усе маскі з крывавай крэмлёўскай морды. Тыя, хто яшчэ учора называў сябе братамі, уварваліся ў дамы сваіх суседзяў, разбураючы мірнае жыццё, побыт, утульнасць, забіваючы і гвалтуючы мірных жыхароў. І ўсё гэта пад надуманай падставай аб дэнацыфікацыі і дэмілітарызацыі. Падставай на хуткую руку прыдуманай і спушчанай з вежай Крэмля сваім халопам. Падставай, якую многія нават не маглі вымавіць на Расіі, але так пакорліва пашлі за яе паміраць. І Украіна прыняла бой. На яе бок стаў увесь цывілізаваны свет. Свет, які паважае міжнародныя інстытуты права. Свет, які прызнае непарушнасць межаў дзяржаў. Свет, які па-сапраўднаму засвоіў жахі другой сусветнай вайны. Свет, які не скача на парадах у п'яна-патрыятычным чадзе. На яе бок сталі і мы, беларусы. Нягледзячы на тое, што дыктатар без згоды народа Беларусі надаў тэрыторыю нашай краіны для нападу ў першыя дні паўнамаштабнага ўварвання, мы, звычайныя беларусы, не разважаючы, сталі на бок Украіны. Бо не было ў гісторыі Беларусі моманту, калі б мы сталі акупантамі. Вось уже цэлы год полк Каліноўскага змагаецца оплеч з украінцамі. Для нас гэта быў год прыняцця рашэння, год станаўлення, год падрыхтоўкі і цяжкіх баёў. Мы абаранялі Кіеў, Бучу, Ірпень, Лісічанск і Северадонецк, Мікалаеў, Запорожжа і Харкаў, бралі ўдзел у вызваленні Херсонскай вобласці і зараз стаім на абароне Бахмута. Для нас гэта быў год, у якім мы гублялі сваіх пабрацімаў. Жыве Беларусь! Жыве Леса! Праз год вайны мы можам з упэўненасцю заявіць, што перамога Украіны ў гэтай вайне непазбежная. А значыць, і свабодная і дэмакратычная Беларусь – гэта справа часу. Наперадзе ў нас шмат працы. Наперадзе галоўныя бітвы. Наперадзе трыумф перамогі і ўрачыстасці справядлівасці. Наперадзе наша шчаслівае жыццё і шчаслівае жыццё нашых дзяцей без імперскіх амбіцый састарэлых дыктатараў. Жыве Беларусь і слава Украіне!